Ты мне не подоси руки, глядишь удаль с-под шкла портрета. Ты бачишь вырос, сын який, скажи хоть слово для привета. Коли у крыўды мне сябры разіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыць заплакаць шчырымі слязамі. Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.